Эпізод 7. Ясь даведваецца, што ён фраер. Казік Марэцкі спраўна, без шуму, ножом выразаў і выдзіраў з аконнай рамы акамянелыя кавалкі кіту. Гэта цягнулася даволі доўга. Калі б тут у акне была фортка, праца пайшла б хутчэй, але фортка была ў акне з боку вуліцы, і туды падала святло ліхтара. Яны вымушаныя былі пачаць шніф з саду на падворку. Калі кіт дасталі, Казік ножом паадгібаў цвікі, прытрымліваючы шыбу, і дастаў яе з рамы. Нейкі момант ён прыслухоўваўся. Унутры было ціха. Тады Казік засунуў руку ў сярэдзіну і паволі, другой рукой прыціскаючы раму, адкруціў засаўку і адчыніў акно. Адставіў з падаконня некалькі гаршкоў з кветкамі. Кароткая бліскавіца ліхтарыка прайшла праз рассунутыя фіранкі і пераканала злодзея, што ўсё ідзе добра. Тым часам я зняў чаравікі і паставіў іх на лавачцы ля вакна. «Можна!» – шапнуў яму Казік. Я ціха ўлез на падаконне і спусціўся ў пакой. Ён адсунуў фіранкі ў бок. У пакоі панаваў паўзмрок. Толькі адзін кут быў крыху яснейшы ад святла, што наўкос падала ад вулічнага ліхтара. Колькі разоў Ясь асвяціў вузкімі палоскамі ліхтарыка пакой, знайшоў адзежную шафу. Ціха наблізіўся да яе і адамкнуў дзверцы. Знайшоў злева валізку. Менавіта яна і была яму патрэбная. Там было яшчэ шмат сукенак, футры, палітоны, але ён больш нічога не ўзяў. Дамова была такая – барахла не браць. Здавалася, Ясь не хадзіў, а плыў па пакоі. Валізачку ён аднёс да акна і перадаў Казіку. Пасля вярнуўся ў пакой, агледзеў шуфляды камоды. Урэшце ён наблізіўся да ложка. Вузкая паласа ліхтарыка асвятліла жанчыну. Гаспадыня кватэры спала. Ясь убачыў руку пад галавой і нахілены ўлева твар. Вусны былі злёгку адкрытыя. Вочы заплюшчаныя. У паветры лунаў далікатны пах парфумы. Ясь доўга глядзеў на жанчыну. Яму хацелася нахіліцца і пацалаваць яе. Было дзіўна, раздражняльна і прыкра, што яны крадуць у яе. Ён адчуў агіду да сябе. Пачаў спяшацца. Забраў з значнога століка торбачку, узяў гадзіннік, але праз момант паклаў яго на месца. Высунуў шуфлядку, але не знайшоў у ёй нічога каштоўнага. І раптам ён адчуў, побач штосьці змянілася. Ён перакінуў палоску святла ўправа і ўбачыў шырока расплюшчаныя, цёмныя, напалоханыя вочы. Павекі адразу ж прыжмурыліся. Жанчына прыкінулася, што спіць. Яна не памяняла позы, не варухнулася. Толькі я заўважыў, што коўдра ў тым месцы, дзе павінны былі быць падціснутыя калені, быццам бы дрыжыць. Некаторы час я стаяў нерухома каля ложка, пасля пачаў адступаць да акна. Вылез з пакоя і надзеў чаравікі. Пасля разам з Казікам хутка выйшаў на вуліцу. Ніхто не крычаў, ніхто за імі не гнаўся. На Казікавай маліне супольнікі агледзелі крадзеныя рэчы. У торбачцы было крыху гатоўкі, дакументы, лісты і жаночыя дробязі. Але разлічвалі не на гэта. Справа была ў валізачцы. Працавалі па наводцы. Ахвяра – знакамітая аперэтачная артыстка, якая грала раней у вялікіх гарадах Расеі, а цяпер выступала ў летнім тэатры «Рэнесанс». Казіку перадалі, што акцёрка мае ўпрыгожанні вялізнай вартасці, якія надзявае на сцэне, якія носіць з сабою у валізачцы. Інфармацыя была вельмі дакладная і мела ўсе рысы праўдападобенства. Казік дамовіўся з Ясем, і яны супольна зрабілі шніф. У валізцы была пара бялізны класу люкс, 2 пары газавых панчох, цялеснае трыко, блакітны шаль, некалькі насовачак, памады, станік і 4 скрынкі з упрыгожваннямі. Да таго ж 2 калье, бранзалеты, завушніцы і медальён. Ясь і Казік адразу зарыентаваліся, што гэта толькі імітацыя дарагіх камянёў. Нават золата было несапраўдным.
Ліпа, а не шкельцы, раззлавана сказаў Казік. сабе карысці не яхай, а далаторцы страта. І ён моцна выгаліўся. Ясь, сам не ведаючы чаму, прапанаваў Казіку ўзяць усе грошы, а сам бы ён забраў сабе ў долю ўсе рэчы. Казік ахвотна пагадзіўся. Толькі глядзі, каб цябе з гэтым не замялі, сказаў Казік. Не давай насіць ксютам, бо раз другі засвецяць, а скруцяць цябе. Дома Ясь перабраў вынесеныя ад акцёркі дробязі. Дакументы вырашыў, згодна са звычаем фірмовых злодзеяў, падкінуць непасрэдна ёй або ў паліцыю, у скрайнім выпадку даслаць поштай. З торбачкі хлопец дастаў тоўсты пачак лістоў. Там было і некалькі фотаздымкаў. На адным ён убачыў партрэт некага афіцэра царскай арміі. На адвароце быў подпіс «Каханай незабыўнай, найдзівоснейшай багіні маёй». Пасля ён прагледзеў яшчэ некалькі фотаздымкаў мужчын, у большасці сваёй з вельмі чулымі подпісамі. У асобным канверце было аж 6 здымкаў акцёркі, 3 ў касцюмах і 3 цалкам аголенай. Ясь пачаў чытаць лісты. Усе былі ад яе прыхільнікаў. У некаторых ёй прызнаваліся ў каханні, у іншых малілі пра спатканне. Нейкі прамысловец прасіў, каб яна стала ягонай жонкай і канкрэтна пералічваў, якія выгоды яна з гэтага займее. Гэта прыгода расстроіла Ясевы планы. Ён усё яшчэ думаў пра акцёрку, пра тую ноч у ейнай спальні, згадываў у найдрабязнейшых дэталях яе выгляд у ложку пры святле ліхтарыка. Ён меў неперадольнае жаланне убачыць яе. Праз 2 дні пасля крадзяжу ў газеце з'явілася аб'ява. Забраныя ў мяне памылкова дакументы прашу вярнуць за вялікую ўзнагароду у касу тэатра «Рэнесанс». Ясь зрабіў інакш. Склаў усе рэчы ў валізку, запакаваў у скрынку і даслаў поштай на прыватны адрас акцёркі. Праз некалькі дзён у нядзелю Ясь пайшоў у тэатр на аперэту. Ён сядзеў у першым шэрагу і нецярпліва чакаў з'яўлення акцёркі на сцэне. Цяпер яна падавалася яму яшчэ прыгажэйшай. Яна так цудоўна спявала і танчыла, так чароўна выглядала. З таго дня Ясь стаў вялікім аматарам аперэты. Хлопец заўважыў, што артыстцы часта ўручаюць букеты і кошыкі з кветкамі. Сцяміўшы, што гэта ад прыхільнікаў ейнага таленту, ён даведаўся ў партіі, як гэта робіцца, і пачаў штодня дасылаць на сцэну вялікія букеты руж. Акрамя таго, кожныя некалькі дзён ён дасылаў ёй кветкі на кватэру. Грошай у Яся было шмат, таму выдаткі на кветкі яго не пераймалі. Пастаянная прысутнасць хлопца ў тэатры, дзе ён заўжды сядзеў у першым шэрагу, прыцягнула ўвагу акцёркі. Можа, яна здагадалася сама, а можа, супрацоўнікі паведамілі ёй, што менавіта ён увесь час дасылае кветкі. У кожным разе Ясь пачаў заўважаць на сабе ейныя позіркі. Некалькі разоў ён быў перакананы, што яна яму усміхаецца. Яму вельмі хацелася ўбачыць яе бліжэй, паразмаўляць з ёю. Урэшце ён наважыўся пакласці ў кошык кветак канверт з карткай, на якой напісаў: «Захоплены вашай прыгажосцю і талентам, прагну паразмаўляць з вамі. Калі гэта магчыма, прашу, напішыце мне колькі словаў і пакіньце ліст у партье для Алонскага». Праз 2 дні Ясь атрымаў ад партье маленькі блакітны канверт, з якога дастаў таксама блакітны аркуш паперы. «Чакаю вас заўтра ў вялікім антракце ў сваёй грымёрцы». Назаўтра ў пазначаны час Ясь пагрукаў у грымёрку артысткі. «Заходзьце», – пачуўся з сярэдзіны раздражнённы голас. Зусім не падобны да таго, які ён звычайна чуў з эстрады. Гэта крыху збянтэжыла хлопца, але ён адчыніў дзверы і ўвайшоў. «А, гэта вы, пан Алонскі». Голас змяніўся да непазнавальнасці. Знікла сухасць, нецярплівасць, раздражненне. Загучалі мяккія, глыбокія ноты. «Сядайце, калі ласка». Акцёрка грыміравала твар. На плечы быў накінуты цёплы халат. Яна рыхтавалася да другой дзеі. «Дзякую», – сказаў Ясь і сеў на крэсла
побач з люстэркам. Вы хацелі зблізку ўбачыць, як выглядае жанчына, што з'яўляецца на сцэне то каралевай, то гейшай, казала яна Ясю, седзячы да яго паўабаротам і усміхаючыся. Яся бянтэжыў свабодны строй жанчыны. З-пад халата былі бачныя ейныя ногі ў доўгіх панчохах цялеснага колеру. Блішчэлі ў святле вялікай лямпачкі аголеныя рукі. Праз гэта хлопец нямеў. Так, я вельмі люблю тэатр, а ваша выкананне мне спадабалася асабліва. І таму вы вырашылі збанкрутаваць, набываючы для мяне кветкі? Я хацеў зрабіць вам прыемна. Дзякуй вялікі, вы ўвесь час жывяце ў Менску? Не, я жыву на вёсцы. У мяне маёнтак пад Барысавам, схлусіў Ясь. У горад я прыязджаю. А цяпер адвярніцеся, сказала акцёрка, падыходзячы да люстэрка. Мне трэба пераапрануцца для сцэны. Ясь сеў бокам да люстэрка і спінай у пакой. Ззаду ён чуў шапаценне тканіны. Гук расшпілівання гаплікаў. Раптам ён заўважыў у маленькім люстэрку на століку ля сцяны адбітак той часткі пакоя, дзе знаходзілася жанчына. Магчыма, люстэрка забылі там адмыслова для госця. Ясь убачыў цалкам аголеную жанчыну. Ён не ведаў, што рабіць. Цікаўнасць вымушала яго глядзець у люстэрка, а адначасова ён баяўся, што акцёрка можа гэта заўважыць. Таму ён адводзіў твар як надалей улева, а скоса паглядаў направа. Гатова. Як я вам падабаюся ў гэтым строі? Ясь агледзеў яе і шчыра сказаў: цудоўна. Жанчына дакранулася да яго вуснаў пальчыкамі правай рукі і сказала: цяпер мне трэба на сцэну. Завітвайся да мяне. Сёння не было часу паразмаўляць. Добра? З вялікай прыемнасцю. І Ясь стаў частым госцем грымёрцы актрысы. Ён дасылаў ёй усё больш кветак і ўсё смялей размаўляў з ёю. 2 разы ён адвёз яе фурманкай дадому, але ніколі не наважыўся на двухзначны жарт або пацалунак. Яна для яго была істотай найвышэйшага рангу, і ён мог толькі марыць пра яе як пра жанчыну, якую можна песціць так, як Марусю Лобаву. З апошняй зрэшты Ясь перастаў дачыняцца пасля таго, як закахаўся ў акцёрку. Лобава была здзіўлена. Яна заўважыла, што каханак пазбягае ейных пяшчот і спытала: «Я табе ўжо абрыдла?» «Не». «Дык чаму ты такі халодны са мною?» «У мяне праблемы». «Якія? Можа, я табе неяк дапамагу або штось параю?» Але Ясь адвязаўся ад яе агульнымі фразамі і ўсё радзей наведваў. Ён сапраўды закахаўся ў актрысу. Не бачыў таго, што яна прынамсі на 15 год старэйшая за яго, што жыццё моцна яе пашкуматала, і толькі грым, раскошныя строі, прыгожыя рэчы складалі ўсю ейную аздобу. Ясь нават марыў пра яе як пра жонку, але поруч з ёй ён адчуваў сабе такім нікчэмным, што самім рой лічыў нахабствам. Неяк увечары, калі Ясь выходзіў з тэатра пасля адведзенага ў актрысавай грымёрцы, на вуліцы яго ўзяў падругу адзін стары акцёр. У аперэтачнай трупе яго ледзь трывалі. І ён, як заўжды, быў на падпітку. «Каралевіч мой каханы», — сказаў ён Ясю трагічным шэптам. «Што табе чалавека шчаслівым зрабіць? Вазамі кветкі дасылаеш гэтай голай прымадонне. Дай мне 2 сотні на лекі для жонкі. Я творца, у мяне прызванне. А хто гэта разумее? Талент цяпер не аплачваецца, толькі рэклама і прыгожыя ногі. А ў мяне ні рэкламы, ні ног, толькі талент і пуза. Вось і з голаду давядзецца падохнуць». Ясь паспешліва дастаў з партмана 200 рублёў і даў іх акцёру. «Га, мерсі, мусье. Я лічу гэта пазыкай. І прашу памятаць, што я табе сябар. Я Сэмп Сыркоўскі. Змарнаваны, непрызнаны талент. Так». Ён абняў Яся і пацалаваў. «Ведаеш, каханы, я сёння з раніцы нічога не еў. Слова гонару. Толькі вось гарэлкі ў сталярцы налілі. За гэта я блазнаваў паўгадзіны. Такое жыццё, Каралевіч».
Ясь хацеў развітацца з акцёрам, але той раптам пляснуў сабе рукой па ілбе. «Ведаеш, Каралевіч, калі паставіш вячэру з кропелькамі, я табе ўладжу інтарэсік з прымадоннай. Што, не верыш? Слова гонару». «Я вас не разумею». «Зараз зразумееш. Ты там на 1000 кветак надасылаў. Але ты ж мужчына. Вядома, ў чым тут справа. А я так інтарэс скірую, што яна сама да цябе ў ложак заскочыць. Навошта кветкавыя крамы карміць?» Я здзіўлена слухаў шчыроты п'янага акцёра. Урэшце вельмі зацікаўлены ён зразумеў, што той сур'ёзны ў сваіх намерах. «Я бачу, што ты чалавек добры», – казаў акцёр далей. «І мне цябе шкада. Вось я цябе і ашукаў. А ніякай жонкі ў мяне няма. А грошы мне на гарэлку патрэбны. Гарэлка – гэта таксама лекі. Мне гарэлка больш за хлеб патрэбная». «Ды як вы гэта збіраецеся зрабіць?» – спытаў Ясь. «Справа ясная, як раніца майская. Запрашу яе і цябе на вячэрачку. Яе, адпаведна, падрыхтую. 2000 ею дэкальтэ і гатова. Ну і мне, Каралевіч, па факце. Рублікаў 500 адшкадуйце. Вячэрачка таксама ж будзе каштаваць 500. Вырашылі так, што Сэм Псыркоўскі запросіць акцёрку ў суботу пасля спектаклю да сабе, патлумачыўшы яе справу. Ясь даў яму 1500 рублёў задатку. Ён дапускаў, што акцёр пускае пыл у вочы, але справа была не ў грошах. Прапанова зацікавіла яго як эксперымент. Ці магчыма, каб такая прыгожая і таленавітая жанчына пагадзілася гандляваць сваім целам? У чацвер і пятніцу Ясь у тэатр не пайшоў. А ў суботу па абедзе яны разам з акцёрам купілі він, гарэлак і розных закусак. Падрыхтавалі ўсё старанна. Акцёр з гэтай мэтай зняў у сваёй гаспадыні вялікі, размешчаны побач з ягоным, сталовы пакой. «Пасля вячэры, – сказаў акцёр Ясю, – я вас пакіну. Карыстайцеся маім пакоем. Бялізна свежая, пакой зацішны. Зможаш дэтальна даследаваць усе геатыпаграфічныя ўзвышшы і западзіны нашай чароўнай галадоны. А грошыкі падрыхтаваныя. 1000 я ёй даў. Узяла і на другую аблізнулася». «Ці лёгка яна пагадзілася?» – спытаў Ясь. «Калі ёсць дынаміт», – акцёр пацёр указальным пальцам аб вялікі, – «то любую цноту можна разбурыць. Толькі трэба ўмець за справу ўзяцца. Што праўда, ідыёту, то і дынаміт не дапаможа. А вы, мой Каралевіч, я бачу, у такіх справах недасведчаны. Не, гэтаму мастацтву час і жыццё навучыць». Увечары Ясь застаўся ў кватэры, а Сэм Псыркоўскі брычкай паехаў у тэатр. Але папярэдне ён узяў у Яся яшчэ 1000 рублёў. Праз паўгадзіны ён вярнуўся разам з акцёркай, якая была ўбраная на дзіва для Яся сціпла. Хлопец прызвычаіўся бачыць яе ў бліскучых строях з дэкальтэ, у трыкоце, паўаголенай. Цяпер ён амаль не пазнаваў яе, быў збіты з панталыку. Сэм Псыркоўскі быў вельмі вясёлы. Адразу запрасіў гасцей за стол і як найхутчэй напоўніў кілішкі. «Здароўя Клеапатры!» – урачыста абвясціў ён, строячы камічную міну. Ён часта наліваў, еў, піў, прамаўляў гумарыстычныя, часам дурнаватыя тосты. Яся ён называў Каралевічам, а пасля Антоніем. Пасля мноства кілішкаў у Ясевай галаве зашумела, але весела яму не было. Яму быў прыкры інтарэс, зладжаны для яго акцёрам. Жанчына таксама напілася, гучна смяялася, пачала спяваць урыўкі арый з аперэт. Было ўжо позна, і акцёр, абсалютна п'яны, бо піў часта і без тостаў, развітаўся з Ясем. «Прыемных сноў жадаю. Глядзі, не асаромся, бо гэта жанчына вулкан. Не даходзіш ёй, морду разаб'ю». Ясь застаўся сам-насам з акцёркай. Жанчына была п'яная.
Як толькі Сыркоўскі выйшаў, яна сказала Ясю: «Спаць хачу, дзе ложак? Гэй ты, смаркач, я пытаюся. Аднясі мяне, атрымаеш на гарэлку». Ясь аднёс яе ў суседні пакой і падрыхтаваў ложак. «Распрані іх хутка, бо паганю карак, зразумеў?» Хлопец паслухмяна, але не надта зграбна распрануў яе. Акцёрка пачала ікаць. Яна ляжала голая на ложку, пазіраючы на Ясі, што хвіліна выцягвала да яго ўказальны палец. «Бачыў, свіння, такую жанчыну, га? Бачыш, якія ногі? Кожная па 1000. О, дзе там? Кожная па 100 000. Колькі ты яму даў?» «Каму?» – не зразумеў Ясь. «Ну гэтаму, Сыркоўскаму, каб са мной спаць». 2000. А я думала, Сырок мяне ашукаў. А што такое 2000? На добры пярсцёнак не хопіць. І раскладвайся тут за 2000 перед такім блазнёнкам». Ясь быў цвераждзейшы за яе, але цяпер адчуў сябе зусім прытомным. Яму было сорамна, шчокі заліліся чырванню. «Не трэба мяне зневажаць, я зусім не збіраўся з вамі спаць. Гэта быў план Сыркоўскага. Я хацеў даць вам зарабіць». «Ой, які святы! А сапраўды каналія, разумееш, дурыла такі. Усё твоё майно не вартае вось гэтага майго пальца за 2000. Падла!» Ясь узяў з крэсла шапку. «Да пабачэння і перапрашаю, калі няхоцькі пакрыўдзіў». Ён пайшоў да дзвярэй. Акцёрка падарвалася з места. «Чакай!» «Чаго жадаеце?» «Хадзі сюды, распранайся і кладзіся ў ложак. Сёння мне патрэбны мужчына». «Калі вы маеце для мяне 3000, то з задавальненнем». «Што?» «Так. Мае ногі дакладна прыгажэйшыя за вашы, да і іншыя дадаткі таксама. Вартыя 3000. «Гаўнюк! Ах, як вы прыгожа вылаіваецеся. Я б таксама мог адказаць вам штосьці непрыемнае, але не хачу. Вы ж не настолькі п'яная, каб не зразумець, наколькі ўсё гэта агідна. Ты мяне не вучы, разумееш, я раблю, што мне падабаецца». «Не надта. Вас можна купіць за 2000, а мяне вы не купіце зусім». «Дурны фраер». «Што?» Я здзіўлена глядзеў на яе. Гэты выраз з ейных вуснаў падаўся яму вельмі камічным. Ён пачуваўся фірмовым злодзеем, блатным, а тут сапраўдная фраерка раптам узнагародзіла яго такім тытулам. Знянацку Ясь пачаў так шчыра і весела смяяцца, як смяяўся рэдка калі. Цяпер здзіўленая акцёрка глядзела на гэты нечаканы выбух смеху. А Ясь падышоў да ложка, сеў на край і, адсмяяўшыся, паволі і ціха сказаў: «Ты, я бачу, з нашай хеўры спрытнюга і па-блатному клёва ўмееш спяваць. А памятаеш, як да цябе ў спальню месяц таму блатны хлопец зазірнуў, як ты зенкі расплюшчыла, а пасля таго мора падшапіла, што быццам тое заліўное трэслася. Памятаеш, як табе махнулі дамавіную скуру? Усё вярнулі поштай, толькі адну фотку на памяць пакінулі. Я ўсе лісты розных шпагатаў да каханай незабыўнай, найчароўнейшай багіні прачытаў. Такі з мяне фраер. А ты, спрытнюга, за 2000 з панічым з-пад Барысава вымушаная распуснічаць». Акцёрка нацянула на лоб коўдру і ў жаху глядзела на Яся. «Гэта былі вы?» «Гэта ніяк са справай не звязана. Рэч у іншым. Я вас лічыў добрай, мілай жанчынай, пакахаў вас, бо лічыў, што вы вартыя кахання. А цяпер бачу, што вы не больш за агітку вартая. Хіба толькі даражэйшая. Толькі гэта. Прашу вас, я зараз аддам вам тыя 2000. Не трэба. Гэта вам за страчаны час і навуку для мяне. Яно таксама чагосьці вартае». Ясь устаў і выйшаў з пакоя. На вуліцы марознае паветра прыемна халадзіла яго на распалены твар. Задуменны ён ішоў вуліцамі і нёс у сэрцы тугу па страчаных ілюзіях. Гэта было яго першае,
дурное шумлівае каханне. Маруся Лобава здзівілася, калі пасярод ночы ён пагрукаў яе ў акно. Яна пусціла яго ў кватэру. «Што здарылася?» – спытала яна з трывогай. «Нічога кепскага. Вяртаўся позна, захацелася да цябе зайсці». «Цудоўна. Можа, хочаш есці?» «Не, мы пілі, я пасля вячэры». Неўзабаве Язь быў у Марусіным ложку. Жанчына ціха ляжала поруч з ім. Ён адчуваў, што яна шчаслівая ад ягонай прысутнасці. Яму стала шкада, што ён прысвечваў ёй так мала ўвагі. У пэўны момант ён моцна пацалаваў яе ў вусны і шчыра сказаў: «Ведаеш, Маруся, ты вельмі мілая, вельмі». Жанчына адказала яму моцнымі абдымкамі.